Першы верш называется «Тариф без абавязкаў». С Play.pl на МТС Бай ляцелі яго СМС з цытатамі беларускіх класікаў пра каханне, душу і радзіму. І не таму, што яна любіла паэзію і сумавала, магчыма, а ўсё з таго, што ён быў маніпулятарам і рамантыкам у росквіце ўзросту з вялікай дарогі, з высокай пасады і ў празе высокіх пачуццяў, здабытых няхай і на роумінгу Варшава-Менск, Варшава, што ў прынцыпе дазваляў ягоны працоўны нумар і статус. Пасля без адказу на досведку да сустрэчы наступнага вечару. Галоўнае, ніякіх сервераў, што на РУ, толькі па-беларуску звершаных, і спатканні, што раз на месяц, як дах, і што важна, без аніякіх абавязкаў на гэтых тарыфах. Варшава-Менск, Варшава-Менск ляцелі яго СМС.